Прывітанне. З вами канал «Свобода Премиум». Я Юрий Дракохруст. Тема сённяшняй праграмы – другая корона Лукашэнкі. Сёння наш гость – палітычны аналітык, координатор майстэрні думак «Наша візія» Вадим Мажейко. Вадим, добрый день. Добрый день, Юрий. Добрый день, глядачи «Свободы». Вадим, я прапаную абмеркаваць вынікі ўсебеларускага народнага сходу ў новай, так бы мовіць, якасці і з новым кіраўніком, адкуль і другая корона, але пачнем з падзеяў сённяшняга дня, з заяваў сённяшняга дня, прынамсі з адкрытай пагрозы Лукашэнкі пераследаваць родзічаў, сваякоў, палітуцекачоў. З чаго, здавалася б, спокойно провел выборы у палату, провел УНС, якого так хотелось, и так само не спотребились там 3000 силовиков. Чему захоўваецца жаданне помстить? И помстить все больше и больше жорстко. Здаецца, адказ, насамрэч, вельмі просты, бо у 2020 годзе беларусы зламалі палітычную сістэму Лукашэнкі. Так, Лукашенко фізычна сілавікамі смог на вуліцах Менска і іншых беларускіх гарадоў рэвалюцыю задушыць у выніку. Разам з тым гэта не прайшло для яго бесследна. Мы бачылі, як на УНС вось гэтыя яго пагрозы, яны ж былі ў кантэксце таго, колькі разоў Лукашенко узгадываў і каляровыя рэвалюцыі, і ўсіх нас, каго ён абзывае беглымі. І пагрозы таго, як ледзь выставілі ў 2020 годзе, там ледзь ужо не НАТО хацела Беларусь захапіць. Вось гэтыя ўсе бясконцыя адсылкі, гэтыя ўсе бясконцыя ягоныя страхі, так, яны паказваюць узровень і траўмы Лукашэнкі, і таго, наколькі насамрэч было і ёсць моцным вось гэтае яднанне беларусаў, якога так ён дагэтуль баіцца. Колькі б ён не храбрыўся, колькі б ён не запухваў нас, але насамрэч гэта ўсё запухванне, яно ж ідзе акурат ад таго, што ты не ўпэўнены ў сабе. Ты не можаш сабе дазволіць расслабіцца і спакойна жыць. І вось гэтыя ўсе вынікі пагрозы, яны таксама сыходзяць апошняе тут тое, што Лукашенко ў прынцыпе на ВНС таксама прагаварыў. Калі ён казаў, што мы кансалідаваліся, у нас ёсць нашы ядро, усе гэтыя лукашысты, ебацькі, нацыянальнае адзінства, фактычна гэта ўсё гучыць быццам так пазітыўна з яго боку. А насамрэч гэта дэманструе проста поўны правал яго як палітыка, бо любы палітык, калі ён азначае свой, у прынцыпе, народ, сваё грамадства, як толькі вузкую групу свайго ядернага электарата, гэта значыць все, ён прайграў у барацьбе за розумы ўсіх астатніх. І таму ў гэтым сэнсе для Лукашэнкі так в яго карціне света вось цяпер ёсць ебацькі, лукашысты, хто прадстаўленыя на УНС, а ўсе астатнія гэта проста не беларусы, не народ, ніхто. Таму так гэтым людзям і пашпартоў усе не заслугоўваем, і в прынцыпе можна і нерухомасць адбіраць, і родных рэпрэсаваць. Гэта ўспрымаюцца як чужыя людзі, як ворагі, якія проста чамусьці тут на беларускай зямлі выпадковыя яшчэ нейкія застаюцца. А сёння вось такія пагрозы і, канешне, спробы запужаць, каб на усялякі выпадак людзі у дыяспарах, у палітычных структурах, каб баяліся больш жорстка выступаць, каб баяліся заклікаць да тых жа больш жорсткіх санкцый, у тым ліку ціснуць на Лукашенко узгадывал про своих сыноў, про тое, што няма ніякіх грошай у арабскіх краінах. В прынцыпе, так досыць празрыста намекнуў акурат і у каго і ідзе, якія грошы захоўваюцца. І, канешне, так баіцца, каб на іх не ціснулі, і вось спрабуе пагражаць, што, маўляў, я таксама да вас магу дацянуцца. Але, в прынцыпе, гэта ж не навіна. Мы і так, на жаль, ведалі, што і наша маёмасць, і нашыя блізкія ў Беларусі, так, усе гэта пад пагрозай, тут нічога новага. Яшчэ адзін сюжэт, адна тэма, якая як бы чырвонай ніткай праходзіла і праз выступы учора, і сёння, гэта пагроза. Монстр НАТО шчэрыць свае іклы,
мы на мяжы вайны, вайна побач, вайна можа заўтра прыйсці. Ну, адпаведна, прынялі і ваенную дактрыну, дзе наўпрост прапісаны пагрозы, скажем так, акуратна, а фактычна ворагі. Хто нам пагражае? Вось на ваш погляд, гэтая рыторыка і ранейшая, і цяперашняя, это падрыхтоўка да вайны, якую сам Лукашенко не лічыць непазбежнай, ці проста да магчыма імавернай, ці это запалохванне просто насельніцтва, стварэнне себе вобразу, что-то я-то вот вас ратую, я той, хто вас ратуе, і это такі як бы новый сацыяльны контракт. Я вам даю не хлеб, я вам даю бяспеку, я вас ратую ад вайны. На ваш погляд, вот это фактычна гэта спроба прадаць тое, што ёсць як дасягненне, бо, ну, адпаведна, калі на тэрыторыі Беларусі ўжо пачнецца вайна, то відавочна тут ужо Лукашенку нічога пазітыўнага народу не прадаш, а пакуль яна не пачалася, ну, так заўжды можна прадаваць, што вось глядзіце, я вайны не дапусціў. Фактычна гэта просто вось такое на максімалках, на стэроідах, тое, што казаў на ВНС Церцель, калі казаў, што вось нейкія там, значыцца, выбухоўкі з Украіны вязуць, нейкія быццам дроны з Літвы ляцяць на Мінск, а мы вось гэта ўсё абаранілі. Канешне, здаецца, ні выбухоўкі, ні дронаў няма, нейкіх доказаў ён не прадставіў, але ж так класна, ты як бы адсправаздачыўся, што быццам вось, усё справу робім, усіх абаранілі. А хоць насамрэч пагрозаў ты не было, адпаведна, нічога не робіш і выглядаеш малайцом. В гэтым сэнсе амаль тое самае спрабуе рабіць Лукашенко, і мы бачылі, в прынцыпе, па сацыялогіі за апошнія 2 гады вайны, так, на жаль, гэта такі стандартны выгляд. У любой краіне падчас вайны людзі ў страху, яны спрабуюць нейкі гэты феномен гуртавання вакол сцяга, ён існуе, так, трохі падросшай падтрымкі Лукашэнкі. Так, менавіта з-за таго, што у Беларусі ж проста вайны няма, а любы саўдзел Беларусі у расійскай агрэсіі супраць Украіны Лукашенко акурат максімальна замоўчвае. Беларуская прапаганда, у адрозненне ад расійскай, яна нам не распавядзе, як, значыцца, брава мы там падтрымалі нашых рускіх браткоў, якія там пайшлі забіваць бандераўцаў. Не, беларуская прапаганда распавядзе пра то, як у Беларусі мір, як мы за мірныя пагадненні, пра гэта Лукашенко ўзгадываў. Але мне здаецца, вось акрамя такой, ну, в прынцыпе, лагічнай для Лукашэнкі справы, тут ёсць ще такі проста эмацыйны момант. Лукашенку хацелася, пэўна, некай вось вялікай аджэнды, хацелася размаўляць пра вялікія справы, пра некую сусветную крызу, пра канфлікт нейкі прыдуманыя Европы і Амерыкі, пра там крах доларавай сістэмы, пра магутнасць Китая. Карацей, размаўляць пра усялякія вялікія тэмы, якія па шырасці выдатна ў свеце абыходзяцца без яго, і яму ж няма з кім пра іх паразмаўляць. Гэта Светлана Ціханаўская ляціць у Капры на саміт Вялікай Сямёркі. Ёсць з кім пагаварыць пра важныя сусветныя тэмы, калі хочацца. А Лукашенку застаецца вось сабраць сваіх падначаленых і з імі паразмаўляць. Бо акурат у гэты час, калі Ціханаўская была на G7, беларускія дыпламаты, як мы бачылі, паляцелі ў Паўночную Карэю. Вось табе ўзровень размоваў. І агулам вось гэта ўсё, я б сказаў, можна так падытожыць адным словам. Гэта глобальная пракрастынацыя. Замест абмеркавання тых рэальных праблемаў, якія ёсць у Беларусі, якія, можа, было б варта абмеркаваць палітычны крызіс, які сцягнуўся і нікуды не сыходзіць, і ніякіх вырашэнняў Лукашенко не прапаноўвае. Ёсць эканамічныя праблемы, ёсць павялічваецца залежнасць ад Расіі, можна ўзгадаць самого Лукашенка словы, як там трэба экспорт складаць там 30% па розных накірунках. Замест гэтага, наадварот, мы бачым канцэнтрацыю на Расіі, а астатнія там 40%, якія не ў Расію, таксама праз Расію. Але ж гэта складана, трэба нешта рабіць, непрыемна такое абмяркоўваць. Лепш абмеркаваць вось крах долара, ці пра тыя ж прынятыя дакументы. Так, канешне, ці існуюць зараз вайсковыя пагрозы для Беларусі, пагрозы ў сферы бяспекі. Канешне, існуюць. Гэта і рызыка ўцягвання ў вайну, калі, напрыклад, там Расія так тэрыторыі Беларусі захоча ў другі раз атакаваць Украіну, так, што ўцягнецца беларуская тэрыторыя ў вайну. Ці калі Расія пойдзе нападаць на краіны Балтыі, захопліваць Сувалкскі карыдор праз Беларусь, і апынецца Беларусь у гэтых кляшчах паміж арміяй Расіі і НАТО, і тут ужо безадносна таго,
у каго там якія маральныя перавагі, Беларусь то ўсё роўна зноў будзе знішчожаная, як гэта ўжо, на жаль, бывала у сусветнай гісторыі падчас розных войнаў, калі войны не нашыя, у выніку больш горай за ўсіх беларусаў. Ну, и плюс ядерная, Вадим, и плюс ядерная зброя. Тэрыторыі Беларусі, якая ператварае Беларусь у мішень для заходняй ядернай зброі. Зноў-такі, безадносна таго, хто там выніку будзе правы ці не, але калі прыляціць ядерныя ракеты па тэрыторыі Беларусі, расстройваць гэта ў выніку нам, а там не Москве, не Вашингтону. І гэта ўсё это цалкам рэальная пагроза. Але ці можна іх нармальна і якасна прапісаць у сённяшняй Беларусі у той же там канцэпцыі нацыянальнай бяспекі ці ў ваеннай дактрыне? Канешне, немагчыма. Бо калі ты ўсё гэта прапішаш, дык прыйдзецца ж думаць пра тое, а што з гэтым рабіць? Трэба ж неяк, пэўна, змяніць беларускі падход, беларускую палітыку, з кім як супрацоўнічаць, неяк ураўнаважваць, не толькі з Расіяй сябраваць, а значыцца для гэтага патрэбны можа нейкі іншы палітык на чале Беларусі, з якім гатовыя размаўляць па ўсім свеце. І пры гэтым усім бачым, што проста няма прасторы для сутнаснай дыскусіі па бяспеках, па пагрозах. І замест гэтага таму так, гэта ўсё Лукашенко проста непрыемную для сабе цяжкую дыскусію, ён пракрастыніруе яе, адкладае і займаецца размовамі пра крах долара, пра англасаксаў і некую проста суцэльную, бессэнсоўную, прабачце, дзедаўскую канспіралогію замест некага аналіза рэальна сусветнай палітыкі. Ды я ўж маўчу, а з улікам сённяшніх беларускіх рэалій, а ці варта ўвогуле чалавеку, які лічыць сабе кіраўніком Беларусі, а ці варта яму спрабаваць неяк вырашаць мець пазіцыю па сусветных праблемах, альбо можа трэба вырашыць больш канкрэтныя задачы, якія рэальна ствараюць пагрозу для сённяшняй Беларусі. Але гэтым Лукашенко займацца не здольны. Вадим, а зараз пра уласна гэты самы УНС, вот прайшло першае пасяджэнне, як бы ён канстытуцыяваўся, абраў себе старшыню, абраў прэзідыум. Які сэнс вот в этом? Ну, як бы да таго гаварылася, што это не дэмакратычны орган, і прычым ён падкрэслена створаны не дэмакратычна, просто кааптацыі, што это імітацыя, каго перад кім імітаваць, навошта імітаваць. Вот нават пасля таго, як прайшло гэта пасяджэнне, як-то не дадалося разумення, а навошта Лукашэнку гэта? Нават з яго ўласных інтарэсаў, з яго там бачання. Вот, на што? Ну, калі казалі пра там нацыянальны сход, это 5-е кола ў васку не патрэбна. Ну, тут 6-е. Вот на што? Ну, тут варта ўзгадаць, што ўвогуле размовы пра палітычны транзіт нейкі, пра некае перабудаванне палітычнай структуры, яны ж пачаліся ўсё ж такі ў жніўні 2020 года. Тады Лукашенко быў вымушаны пачаць пра гэта больш казаць. В принципе, там уже у 19-м такие думки у Лукашенко гучали, але у выніку 20-й, конечно, шмат чым прымушаў, мы памятаем тады размовы і пра магчымае ўзмацненне партыйнай сістэмы, ролі парламента, і шмат у чым расійскія партнёры былі ў гэтым зацікаўленыя. Мы бачылі, як тады ў тым жа 21-м годзе пачыналі там і ў Беларусі нейкія спробы партыйнае будаўніцтва, нават Беларусь у выніку зарэгістравалі партыі. Але напрыканцы гэта ўсё звялося акурат да ВНС, таму шмат у чым гэта проста патрэба хоць нешта зрабіць, хоць да некай максімальна лёгкай для Лукашэнкі формы ўсё звесці. Таму часткова гэта проста спроба пусціць на тармазах ўсё, што тады было. Канешне, відавочна, што ў такім выглядзе гэта не дае адказаў на запыт пра палітычны транзіт, таму в гэтым сэнсе бессэнсоўна. Для самога Лукашэнкі гэта спроба дадатковай легітымацыі праз некую кааптацыю быццам бы людзей, праз гэтую ўсю прапаганду, якую мы бачым цяпер навокал, якая прадстаўляе ВНС сапраўды нейкім быццам бы там аналагам народнага веча. Таксама мы бачым спробу перакласці трохі адказнасць на ўсіх цяперашніх дэлегатаў ВНС пра тое, што яны ўжо і дакументы нейкія падпісалі, яны ўжо быццам бы частка працэсу. Ну і таксама вельмі каларытна, як Лукашенко сказаў, што дэлегаты мусяць разумець і умець патлумачыць людзям гэтыя дакументы.
Вось гэта, конечно, такі сэнс просто ствараць якую дадатковую армію прапагандыстаў, якія будуць трохі адчуваць сабе трохі больш, чым просто вось нейкім там мясцовым чыноўнікам ці актывістам, ім усім далі значкі нейкія пафасныя, далі нейкі статус, і яны цяпер усе сабе будуць адчуваць не просто вось нейкім там дядзі Вазі з мясцовага выканкама, а будуць адчуваць сабе дэлегату УНС, сур'ёзны чалавек. І, значыцца, можа, они будуць трохі лаяльней да сістэмы, будуць трохі больш яе абараняць і неяк тлумачыць, што там, да чаго простым людзям акурат з пункту гледжання пазіцыі Лукашэнкі. Вось гэта тое, як сабе так лукашэнкаўцы тут сэнс уяўляюць. Канешне, шмат у чым гэта ўсё, мякка кажучы, несур'ёзна, непраўдзіва і проста наіўна. Наўрад ці гэта будзе так працаваць, але гэта тое, якія сэнсы тут Лукашенко закладае. Канешне, як любы такі імітацыйны орган, гэта ўсё несур'ёзна, гэта не можа быць сапраўды эфектыўным. Эфектыўна было б, калі б так людзі абіралі сабе дэпутатаў, для гэтага, в прынцыпе, ёсць парламент, местныя саветы, каб гэтыя дэпутаты не зверху ўніз даносілі нейкія думкі, тлумачылі, а наадварот, знізу вверх падымалі праблемы, падымалі тое, што людзі лічаць важным, як яны лічаць правільным гэта вырашаць. Але ж гэта тое, як працуе дэмакратычная сістэма, таму на такой эфектыўны шлях Лукашенко не здольны, спрабуюць выбудаваць некую дзіўную альтэрнатыву. Зразумела, што гэтая штучная альтэрнатыва, прыдуманая Лукашенком на каленке, горай і менш эфектыўная, чым нармальны дэмакратычны інстытут. Вадим, а вот все ж таки пытанне нават з пункту гледжання логікі дыктатарскай сістэмы, вот у першы ж дзень, калі сфармавалі прэзідыум, яшчэ да таго, калі ўжо былі вядомыя кандыдаты, не спраўдзіўся прагноз, скажем так, некаторых аналітыкаў. Некаторыя лічылі, што вот Лукашенко, значыць, створыць у выглядзе прэзідыума, нешта кшталту палітбюро, як было в свой час КПСС. В палітбюро сидзелі, што называецца, слупы, столпы рэжыму. Сядзелі кіраўнікі партыі, кіраўнікі дзяржавы. В прэзідыуме сядзяць чыноўнікі, скажем так, другога гатунку, такога, скажем, той же Косінец, яго з паўапалы фактычна дасталі, пасадзілі на это месца. Там сядзяць нейкія кіраўнікі прадпрыемстваў канкрэтных, там кіраўнікі рэгіёнаў. Это дзе палітбюро? Чаму так? Як бы нехта меркаваў, што гэта будзе як бы Савет бяспекі 2, можа быць яшчэ больш там какой-то крутой, а атрымалася нічога, ні два, ні паўтара. Так, я таксама чакаў тут большага, проста таму, што фактычныя паўнамоцтвы, якія ёсць у ВНС, яны грамадныя, а з улікам таго, што дэлегаты УНС яны не будуць фізычна просто прысутнічаць у адным месцы, яны не здольныя рэальна выконваць штодзённа і мець гэтыя паўнамоцтвы, рэальна гэтыя паўнамоцтвы будзе мець па-першае прэзідыум. І таму так чакалася, што ўсё ж такі будзе адпавядаць рэальным сістэмам, але выглядае, што так не наважыўся Лукашенко тут ствараць сапраўды орган, які будзе аб'ядноўваць людзей у сістэме уплывовых, і каб разам з тым яны мелі канкрэтныя паўнамоцтвы, змацаваныя на паперы, а не проста номенклатурную вагу. У выніку гэта размеркавана, і будзем мець сітуацыю, калі номенклатурная вага і нейкія рашэнні ў межах, так бы мовіць, старой традыцыйнай палітычнай сістэмы яны ў адных людзей у адным месцы, а фармальна паўнамоцтвы на паперы у іншых людзей ва УНС, якія такога ўплыву не маюць. І прабачце, калі параўнаць тых дэпутатак, якія ўвайшлі у прэзідыум ВНС, іх номенклатурны вес у параўнанні з той жа Качанавай несур'ёзны. Наврад яны шмат чаго дамовяцца. І у чым такі тыповы плюс і мінус такого працэса, які шмат у чым тлумачыць, чаму так здарылася. Плюс у тым, што, канешне, не ствараецца некага аднаго цэнтра сілы, які мог бы тэарэтычна быць небяспечным для самога Лукашэнкі, бо калі б калі не лічыць Лукашэнку, там атрымоўваецца, здаецца, 14 людзей у прэзідыуме, такі чортавы тузін. Так вось, гэты чортавы тузін, калі б яны былі здольныя між сабой дамовіцца,
і калі б яны яшчэ былі ўплывовымі, у іх быў бы рэальны ўплыў на тых жа сілавікоў, на органы ўлады, там яны маглі фактычна зрабіць такі ўнутраны номенклатурны пераварот. Канешне, у цяперашнім выглядзе, калі вось гэта ўсё размазанае і прэзідыум ВНС на такое нездольны, у яго няма, у гэтых людзей просто няма кантролю ніякімі сапраўды моцнымі рычагамі, ресурсамі. У такім выглядзе гэта робіць менш пагрозаў для ўлады Лукашэнкі, і пэўна гэта вось і ёсць прыярытэт. Але таксама ж відавочны і мінус, калі ты ствараеш вось нейкія размеркаваныя цэнтры ўлады, калі ты размазваеш уладу і паўнамоцтвы па розных людзях, так ствараецца менш эфектыўная сістэма, гэта горы, в прынцыпе, для нармальнага працэса кіравання, але так, у чымсьці лагічна, што Лукашенко пра сваю бяспеку, ён тут думае болей, чым пра эфектыўнасць кіравання. Гэта, у прынцыпе, не толькі ж у прэзідыуме УНС праяўляецца, а шмат у чым. Таму, мне здаецца, у першую чаргу гэта ўсё кажа так пра то, наколькі нізкі давер Лукашэнкі нават да свайго самага найбліжэйшага атачэння, што ён замест таго, каб гэтае сваё атачэнне ў складаныя крызісныя часы, пра вось якія Лукашенко кажа, замест таго, каб гэтае сваё атачэнне, наадварот, сапраўдна, казаў, сапраўдна яднаць, стварыць нейкі орган, прэзідыум, такое вось сваё палітбюро, не, замест гэтага ён больш баіцца свайго атачэння, чым чакае ад яго падтрымкі, і таму вось спрабуе неяк так размазаць уладу. Вадзім, вы удзельнічалі ў апытанні экспертаў свабоды напрыканцы мінулага году, і тады вам задавалася пытанне, хто будзе старшынём усебеларускага народнага сходу. І тады, наколькі я памятаю, і вы, і ввогуле 80% экспертаў сказалі Лукашенко. Тыдзень таму вы давалі інтэрв'ю «Свабодзе», таксама сказалі, што будзе Лукашенко, ну так і атрымалася, в этом сэнсе чакана. А прэзідэнт на наступным годзе. Вчора Лукашенко ізноў так какетнічаў, ну, можа, пайду, можа, не пайду, а можа, вот спартоўка хорошая дзеўка, значит, штаны адзене і прэзідэнтам стане. Вот. А калі вы скажаце мне не ісці, дык я і не пайду, вот уже про фініш думаю сваёй кар'еры, а можа, і не думаю, а можа, ну, вот такое вот все. Вот это вот все, что мы чули. Это вот что означает? Ён пойдзе в 25-м годзе на прэзідэнта балатавацца. Глядзіце, Юрый, я, в прынцыпе, магу лёгка зноў зрабіць прагноз, што так пойдзе, і тое, што так лукашэнкаўскі цэнтр выбаркам скажа, што Лукашенко перамог на лукашэнкаўскіх выбарах, па шчырасці гэта не той прагноз, дзе тут шмат чаго, значит, змог просто не так предугадаць, і гэтым буду дасперці ганарыцца. Тут, мякка кажучы, занадта лёгка гэта здагадацца. Што тычыцца менавіта таго, як зараз складаецца сістэма, у прынцыпе, сам гэты фармат, калі ёсць асобна прэзідэнт, асобна кіраўнік УНС, і таго, як паміж імі размеркаваныя паўнамоцтвы, гэта фактычна проста такая міна спаволенага дзеяння пад палітычную сістэму, бо пры любым канфлікце паміж гэтымі двумя людзьмі ўсё, у прынцыпе, дзяржаўнае кіраванне стане, і пакуль нехта з іх адзін не пераможа, то нічога не атрымаецца. Альбо гэта мусіць быць нейкія проста неверагодна блізкія сябры, аднадумцы, якія рэальна адзін аднаму бясконца давяраюць. Такога ў беларускай палітыцы лукашэнкаўскай няма і не будзе. Альбо гэта проста міна пад такі будучы канфлікт. І у пэўнай ступені мы гэта бачылі на казахскіх падзеях, бо, канешне, пачатак вайны ва ўкраіне відавочна дэманструе, дзе галоўная расійская вайсковая інтэрвенцыя 22-го года, але в дадзеным выпадку так важны кейс Казахстана, важны кейс таго, што, па-першае, нават калі Назарбаев паставіў прэзідэнтам супердавернага чалавека, свайго Касыму Такаева, все быццам чётка, быццам бы і у Назарбаева ёсць нейкі пост, і быццам бы Назарбаев даўно, у адрозненні ад Такаева, даўно знаёмы там з Пуціным, з Лукашэнкам, даўно з імі там сябруе, нават пакаленнямі проста ім бліжэй. Пры тым, што Назарбаев акурат жа перад казахскімі падзеямі, там літаральна за пару тыдняў быў з імі сустракаўся асабіста ў Маскве, не гледзячы на ўсё гэта, створыцца канфлікт, і мы бачым, як савецкія аўтакраты падтрымаюць не толькі рытарычна, але калі трэба і вайсковай сілай
падтрымаюць таго, хто на пасадзе прэзідэнта. У такім фармаце просто трэба быць абсалютным дурнем, каб з гэтага не вынесці відавочную выснову, што не працуе постсавецкі транзіт, у такіх умовах немагчыма аддаваць паўнамоцтвы. У Лукашэнкі просто няма рэальнай магчымасці так сысці трохі ў цень і быць на такой ролі, як хацеў быць Назарбаев, дзе ты быццам бы не займаешься нейкай там рутінай, але сутнасна, стратэгічна ўсё кантралюеш. У прынцыпе, для дзедоў такая зразумелая роля, не хочу рабіць штодзённай працы, але хочу, каб ўсё роўна я быў галоўны і ўсё вырашаў. Лукашенко бачыў, што гэта не спрацоўвае, гэта вельмі небяспечна для яго. Бо, прабачце, дзе там зараз Назарбаев, як ці ўсё яго добра, і на што ён можа ўплываць? Ні на што. Таму у такой сітуацыі было проста відавочна, што ў такім раскладзе так, каб сістэма нармальна працавала, мусіць быць адзін чалавек на пасадзе і прэзідэнта, і старшыні ВНС. Калі гэта будуць два розных чалавекі, ўсё будзе дрэнна, бо дрэнна проста зробленая архітэктура самой вось гэтай кіраўнічай сістэмы. Просто там па тэорыі менеджмента так рабіць не трэба. Не так робіцца сістэма неяк стрымак і супрацьваг. Таму так, не дзіўна, што было б вельмі вялікай памылкай і Лукашэнкі, калі б ён вырашыў, што нармальна, бяспечна застацца старшынём УНС і ў 25 годзе аддаць прэзідэнцкую пасаду некаму іншаму чалавеку, умоўна там сыну ці Качанавай ці некаму яшчэ. Я пры гэтым бы не казаў, што такога не здарыцца, бо, як нам прадэманстраваў 20 год, Лукашенко можа, не гледзячы на весь яго досвед, на ўсё там яго чуйку, ён можа рабіць вялікія палітычныя памылкі, якія маюць асабіста для яго просто трагічныя наступствы. Ён шмат чаго мог там у 20 годзе там інакш адрэагаваць на ковід, там не рэгістраваць Святлану Ціхановскую просто кандыдатам і ўсё. Ён гэтага не зрабіў. Таму я б тут не выключаў, канешне, што ў 25 годзе так ён можа зрабіць такую памылку. Ці крыху пазней. Рызыка такая для яго заўжды ёсць. Канешне, для ўсіх праціўнікаў Лукашэнкі гэта будзе проста падарунак, калі ён такія памылкі будзе рабіць. Але я б сыходзіў з такога песімістычнага сцэнара, што Лукашенко не настолькі дурны і ўсё ж такі паспрабуе бясконца сумяшчаць две пасады. Добра, дзякуй вялікі, шаноўныя гледачы. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аналітык Вадзім Мажэйка, а затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, вы можаце сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння.